Кніга Йова, раздзел 16. У адказ сказаў Йоў: «Часта я чуў такія рэчы. Усе вы нікчэмныя пацяшыцелі. Ці ж будзе канец пустым словам? Або што так раздражняе цябе, што ты так адказваеш? Мог і я гаварыць падобна, як вы, ды няхай бы душа ваша была на месцы маёй душы. Распачаў бы я да вас прамову і ківаў бы на вас галавою сваёй, падбадзёрваў бы вас вуснамі сваімі і не стрымліваў бы руху вуснаў маіх. Калі гаварыць буду, не суцішыцца боль мой, і калі замаўчу, не адыдзе ён ад мяне. А цяпер змардаваў мяне боль мой, і ты спустошыў усю сям'ю маю. Машчыны мае сведчаць супраць мяне, і паўстае змардаванасць перад абліччам маім, пярэчачы мне. Гнеў яго разрывае мяне і супрацівіцца мне, і скрыгоча зубамі сваімі на мяне. Вораг мой утаропіў вочы свае на мяне. Яны разявілі на мяне пашчы свае, і наракаючы б'юць мяне ў сківіцу, і сабраўшыся разам супраць мяне. Замыкае мяне Бог у несправядлівага і перадае мяне ў рукі бязбожнікаў. Я, той самы задаволены калісьці, знянацку раструшчаны стаўся. Схапіў ён мяне за шыю, зламаў мяне і паставіў мяне перад сабою, быццам на знак. Акружыў ён мяне дзідамі сваімі, разарваў клубы мае, не пашкадаваў, да расцярушыў па зямлі печань маю. Ён раздзірае мяне, рвучы і катуючы, абрушыўшыся на мяне быццам волат. Пашыў я радно сабе на скуру і схіліў да зямлі рог мой. Твар мой пачырванеў ад плачу, а павекі мае пацямнелі. Хоць без правіннасці рукі мае, бо малітвы мае былі чыстыя. О, зямля, не закрывай крыві маёй, і хай крык мой не знойдзе ў табе месца, дзе б сціх. Бо вось на небе сведка мой, і той, хто ведае мяне на вышынях. Вешчуны мае, думкі мае, да Бога струменіцца вока маё. О, каб чалавек мог так судзіцца з Богам, як судзіцца сын чалавечы са сваім прыяцелем. Бо вось, прамінуць кароткія гады, і я пайду шляхам, з якога не вярнуся.